Добрый вечер, шановные телегледачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечер, Сержук. Сёння чацвера, гэта значыць што? Курсы Якія па гісторыі працягваюцца? Віцебска так працягваюцца, і сёння зноў у нас тэма, якая была, але яна такая вельмі аб'ёмная, Мы будзем вялікая. працягваць, так? Працягваць будзем тэму пра манументальнае мастацтва. Усё ж такі ты жадаеш, Так. каб з'явіўся помнік табе Не. калі-небудзь, не? Не, Не пра гэта будзе. Не. Ну ўсё, тады больш пра гісторыю будзем пачынаць. Так, пачынаем. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы. Мы працягнем тэму пра манументальнае мастацтва. Ну і працягваць будзе, вядома, той, хто яе і пачынаў. Гэта вядомы наш кандыдат гістарычных навук, дацэнт Дзяніс Юрчак. Добрый вечар. Добрый вечер. Ну што, мы ўжо закранулі тэму манументальнага мастацтва, здаецца, да Вялікай Айчыннай вайны перыяд. Так, І зараз будзем пасля 45-го году. Будем пасля 45-го, можна, правда, крыху закрануць і папярэдні перыяд, таму што ў мінулы раз мы не ўкладзіліся. Не паспелі. Ну, гэта Не паспелі. класічны падыход, таму тут нічога дзіўнага няма. Але справа ў тым, што творы манументальнага мастацтва – гэта частка манументальнай прапаганды. Гэта частка ідэалагічнай палітыкі, гэта характэрна не толькі для нашай дзяржавы ці тых дзяржаўных утварэнняў, куды ўваходзіла Рэспубліка Беларусь. Гэта характэрна, ў прынцыпе, і для ўсяго свету, калі нават паглядзець, што зараз адбываецца ў тых жа Злучаных Штатах Амерыкі, ідзе таксама своеасаблівая барацьба з помнікамі, таму што яны ўсведамляюцца як чужыя помнікі, там не столькі помнікі каланізатарам, а як тым асобам, якія выступалі супраць быццам бы нейкую расавую, неправільную расавую палітыку праводзілі. Гэта таксама сведчыць пра тое, што помнікі былі, ёсць і будуць часткай усё ж такі ідэалагічнай палітыкі, і нездарма самі бальшавікі актыўна выкарыстоўвалі такую катэгорыю, як манументальная прапаганда, што і было... была... Не так, што проста паставілі, ну і стаіць ён і наваколле Упрыгожвае ўсё роўна. што-небудзь. Да, то бок яно ўсё ж такі вось гэтыя пачуцці. Ну, любы помнік павінен Закранае. несці пэўную нагрузку, таму што ў нас могуць быць прыклады, калі творы ствараюцца проста для аздаблення. Такіх твораў хапае, гэта таксама творы мастацтва, але гэта творы манументальна-дэкаратыўнага мастацтва. Яны выкарыстоўваюцца выключна для аздаблення, хаця часцей за ўсё таксама як-небудзь прывязаны да той ці іншай сітуацыі. Ну, калі мы ствараем, калі насупраць гасцініцы Лучоза з'явілася німфа рачная, якую назвалі Лучоза, зразумела, што гэта была прывязка такая ідэйная, але збольшага ўсё ж такі гэта прыгожая скульптурная кампазіцыя, якая гарадскія скульптуры аздабляе горад, якая паказвае у тым ліку і асаблівасці развіцця манументальнага мастацтва ў той ці іншы перыяд. Тым больш, што гэта работа віцебскага мастака Сергея Сотніка. Але калі казаць усё ж такі пра манументальную прапаганду, хацелася б невялічкі прыклад да рэвалюцыйны прывесці, таму што у нас у мінулай перадачы, калі мы разглядалі пытанне стварэння першых помнікаў, узнікалі пытанне, чаму, напрыклад, помнік Песталоццы з'явіўся ў Віцебску, ці, ну, зразумела, калі з'яўляўся Маркс, Энгельс, Ленін, гэта ўсё было зразумела, але тым не менш. Дайшло до таго, што 30 ліпеня 1918 года пастановай Савета народных камісараў РСФСР, на той момант яшчэ і БСР не было створана, пастанова называлася «Об утверждении списка памятников великим людям». І, па сутнасці, вызначалася, каму варта і трэба нават ставіць помнікі. Прычым, поставить на первое место постановку памятникам величайшим деятелям революции Марксу и Энгельсу, ну, это зразумело. Внести в список писателей и поэтов наиболее великих иностранцев, например, Гейна. Исключить Владимира Соловьева, включить в список товарищей Баумана, Ухтомского. Ну і далей ідзе канкрэтнае даручэнне. Яшчэ цікавы сам спіс, які быў апублікаваны крыху пазней, апублікаваны у газеце «Известия» 2 жніўня за подпісам старшыні Савета народных камісараў РСФСР Владимира Ленина. Адпаведна, ну, больш за ўсё, канешне, цікава гэта пункт «Революционеры и общественные деятели». Спартак, Тиберий Грак, Брут.
Бабёв. Далёка, глыбока капнули. Ну, далёка пайшлі, калі нават Робеспьер, Марат, Дантон, Жарэс і гэтак далей, ажно да сучаснасці. Ну, калі ўжо Брута лічыць рэвалюцыянерам, таму што ён выступіў супраць Цэзара, ну, тут ёсць некаторыя нюансы. Другі пункт. Пісацелі і паэты. Толстой, Достоевский, Лермонтов, Пушкин, Гоголь, Радищев, Белинский, Огарёв, Чернышевский. Ну і далей спіс. Ну, з беларускіх пісьменнікаў ніхто не прысутнічае, але трэба разумець, што гэта 1918 год, тут яшчэ своеасаблівыя былі падыходы. Філосафы і учёныя, Сковорода, Ломоносов, Менделеев, і ўсё. Мастакі. Рублёв, Александр Иванов, Врубель, Шубин, Козловский, Казаков. Композиторы Мусоргский, Скрябин, Шопен. Артисты Комиссаржевская, Мочалов. Усё поўны спіс. Ну, рэвалюцыянераў толькі не зачытваў, таму Гэта што быў спіс, які помнікаў, які варта усталюваць у любым горадзе. у любым горадзе, калі ёсць Населеным такая пунктам. магчымасць дзеля таго, каб рэалізоўваць агульную вось палітыку манументальнай прапаганды, якая была зацверджана і вызначана кіруючай партыяй на той момант. І гэта тлумачыць, калі сёння мы прыязджаем у нейкі постсавецкі горад, чаму мы там знойдзем усе тыя ж помнікі, якія былі, напрыклад, там у нас, так, ці... Ну, гэта была адзіная палітыка, і зразумела, што яна закладвалася ў у першыя гады савецкай улады, і тым больш яна рэалізоўвалася на практыцы прыкладна ж так і пасля Вялікай Адчыннай вайны. Правда, трэба улічваць, што Вялікая Адчынная вайна адыграла сваю ролю. З аднаго боку, асабліва гэта датычыцца Беларусі. Адна справа гэта тая частка Савецкага Саюза, якая не была акупавана, а, ну, зразумела, ўся Беларусь была акупавана, і што тут адбывалася з помнікамі. Больш таго, мы звярталі ўвагу на тое, што многія помнікі былі створаны з недаўгавечных матэрыялаў, таму часта з-за адсутнасці сродкаў прасцей яго было дэмантаваць, чым яго аднаўляць і ствараць новы. І гэта была вялікая праблема. Больш таго, Вялікая Адчынная вайна, барацьба з помнікамі таксама працягвалася, таму дзіўным чынам, як некаторыя помнікі Леніну на тэрыторыі Беларусі перажылі Вялікую Адчынную вайну, но Віцебскі, на вялікі жаль, не перажыў. Мы на яго звярталі ўвагу, але ёсць помнік, калі ў перыяд акупацыі пэўны час ён яшчэ стаяў, але ўсё ж такі саму вайну ён не перажыў, помнік быў разбураны, прычым ходзіць легенда, што быццам бы яго яшчэ расплавілі, але пацвердзіць дакументальна Немагчыма на сённяшні дзень. Ну, я не сустракаў тых дакументаў ці тых публікацый, якім я б мог даверыць і даверыцца, тым больш, што вельмі шмат такіх гарадскіх легенд, якія хутчэй за ўсё не маюць прамога дачынення да рэчаіснасці. Ну і, дарэчы, наконт недаўгавечнасці помнікаў, вось мы зараз звернем увагу на тое, што пасля вайны актыўна ствараюцца разнастайныя мемарыялы, абеліскі, памятныя знакі, тыпавыя помнікі. А мы зараз, вось якраз зараз сутыкаемся з той праблемай, што нават тыя бетонныя помнікі, якія былі створаны ў 50-е, 60-е, 70-е, вось на дадзены момант прыходзіць час, калі яны пачынаюць разбурацца. Аварыйны стан у некаторых. У некаторых аварыйны стан, некаторыя не ў самым лепшым выглядзе, таму прыходзіцца прымаць самыя розныя рашэнні на ўзроўні мясцовых уладаў. Ну, кожны выкручваецца як можа, таму што гэта даволі дарагая работа, якая павінна праводзіцца. Таму часам замяняюць помнікі, ну, калі ён тыповы, калі не мае вялікай мастацкай каштоўнасці, прасцей паставіць штосьці новае з больш сучасных і даўгавечных матэрыялаў. Ці ёсць іншыя варыянты, зараз умудраюцца нават старыя помнікі пакрываць тонкім слоем метала і выглядае, ну, па-першае, помнік выглядае як бронзавы, хаця насамрэч ён зроблены з бетону. І гэта магчымасць, а можна зрабіць прасцей, як было зроблена ў Віцебску, дарэчы, калі старыя скульптуры 56-го года на Успенскай горкі знялі з іх форму і адлілі ўжо з сучасных больш даўгавечных матэрыялаў, полімерных матэрыялаў, якія у адрозненні ад таго ж бетона будуць стаяць значна даўжэй, галоўнае, каб іх ніхто не пашкодзіў. Хаця пашкодзіць іх, ну, пашкодзіць любы помнік можна, але матэрыял больш-менш даўгавечны, больш-менш трывалы. І гэта як альтэрнатыва. І гэта тое, з чым мы зараз сутыкаемся, і з чым прыходзіцца работаць. І насамрэч гэта не такая простая задача.
Ну і, до речі, перед тим, як непосередньо почати розглядати категорію особливості створення помніка у Вітебську, тому що ми, напевно, не будемо виходити за межі Вітебська. У нас і тут у Вітебську хапає. У нас у Вітебську шмат чого хапає, але справа ў тым, што вельмі часта выкарыстоўваюцца розныя тэрміналогія, розныя катэгорыі ў адносінах да тых ці іншых помнікаў. Ну, слова помнік, звычайна, гэта такая агульная характарыстыка, якой можна называць любы твор манументальнага мастацтва, усталяваны ў горадзе. І часцей за ўсё людзі у сваім на бытавым узроўні, скажем так, яны і выкарыстоўваюць катэгорыю помнікаў дачынення да любой скульптуры, да любого твора манументальнага і нават манументальна-дэкаратыўнага мастацтва. Хаця юрыдычна помнікам звычайна прынята называць толькі творы, якія створаны для ўшанавання тых ці іншых гістарычных асоб. Таму, калі гэта помнік Леніну, гэта помнік Леніну. Калі гэта помнік князю Альгерту, гэта помнік князю Альгерту. А толькі асоб ці нейкіх падзей таксама? Звычайна асоб, падзеі ўшаноўваюцца памятнымі знакамі. Часцей за ўсё. І асобы могуць ушаноўвацца памятнымі знакамі. Памятны знак можа быць самы розны. Гэта можа быць камень, шыльды, на якой будзе напісана, што тут адбылася такая-то бітва, умоўна. Ці можа быць больш сур'ёзны твор мастацтва, ну, з памятных знакаў, што такое адразу прыйдзе, напрыклад, месца расстрэлу вязняў Віцебскага гета у Тулава, у Ілаўскім ці Тулаўскім рве. Вось прыклад памятнага знака. Калі стаіць, ну, выглядаць памятны знак можа па-рознаму. Ад камня сапраўды даволі складанай скульптурнай кампазіцыі. Гэта таксама прымальна і гэта распаўсюджана. Таму памятны знак, ну, часцей за ўсё ён сустракаецца. Асобны від помнікаў у нас будуць гэта помнікі-бюсты, якія таксама можна разглядаць як помнікі, але зразумела, што бюст мае свае асаблівасці, таму што гэта не фігура ў поўны рост. Гэта звычайна пагрудная, папаясная ці нават паплечавая скульптура. Таму будем імкнуцца максімальна правільна называць, але часам можна, канешне, ўжываць і агульную катэгорыю помнікі. Адносна палітыкі стварэння твору манументальнага мастацтва пасля вайны, тут варта звярнуць увагу яшчэ да аднаго дакумента, які мае прамое дачыненне да, можна сказаць, да сённяшняга эфіру, таму што трэба памятаць, што сёння у нас 2 ліпеня, заўтра у нас 3 ліпеня, дзяржаўнае свята, дзень рэспублікі, дзень, які цесна звязаны з тымі ж самымі падзеямі, ад якіх мы зараз будзем адштурхоўваць. Таму хацелася б звярнуцца да гістарычнага дакумента, менавіта да закона Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі ад 3 ліпеня, але 45-го года. Мінск вызвалілі 3 ліпеня 44-го, а ў 45-м годзе прымаецца рашэнне, якое мае прамое дачыненне і да заўтрашняга свята, і да стварэння помнікаў. Процитую дословно амаль. Вознаменование освобождения столицы Беларуси, города Минска и всей советской Беларуси от немецко-фашистских захватчиков и увековечения памяти борцов за свободу и независимость нашей Родины, павших смертью храбрых в борьбе с немецко-фашистскими захватчиками в период Великой Отечественной войны Советского Союза, Верховный Совет Белорусской Советской Социалистической Республики постановляет день 3 июля ежегодно отмечать как всенародный праздник Победы и освобождения белорусского народа от немецко-фашистских захватчиков. Ну вось першы пункт тое, адкуль пачалося гэта свята. Таму нам трэба адштурхоўвацца не толькі ад сучаснасці, але ад таго, што яно актыўна святкавалася ў Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі, прычым з 45-го года, з моманту заканчэння Великой Отечественной войны. Другі пункт. Установить памятник Победы в столице Белорусской ССР, городе Минске. Третий пункт. Установить памятники на могилах воинов Красной Армии и партизан, погибших в борьбе с немецко-фашистскими захватчиками в период Великой Отечественной войны Советского Союза. Тому уже гэтым законам ствараецца юрыдычная основа для того, каб ствараць помнікі, і па сутнасці пачынаецца актыўная работа па стварэнні новых твораў манументальнага мастацтва. У першую чаргу яны, канешне, былі звязаны з Великай Отечественной вайной, тым больш, што гэта была
самая жудасная, самая трагічная, галоўная, самая блізкая вайна для таго пакалення пасляваеннага, ну, якое гэта было ваеннае пакаленне, якое вымушана было цяпер аднаўляць горад, падымаць яго з руінаў, падымаць з руінаў усю рэспубліку, і зразумела, што трэба было ўшанаваць памяць тых герояў і тых ахвяр гэтай вайны, якія загінулі, так і не дачакаўшыся вялікай перамогі. Таму уся палітыка па стварэнні твораў манументальнага мастацтва была скіравана на гэта, але тут ёсць некаторы нюанс. Зразумела, падымаючы горад з руінаў, у першую чаргу пытанне стаяла не пра стварэнне помнікаў, таму што былі больш надзённыя задачы даць людзям дзе жыць, даць людзям дзе працаваць, запусціць камунікацыі, і зразумела, што асноўная ўвага ўсё ж таки ў першую чаргу была скіравана на гэта. Таму многія помнікі, якія ствараліся ў той час, гэта былі тыпавыя помнікі, нават помнік на Успенскай горкі, гэта спачатку былі хаатычныя магілы, якія знаходзіліся вакол помніка 1812 году. Больш таго, тыя надмагільныя творы мастацтва, цяжка сказаць, памятныя знакі, якія стаялі, ці надмагільныя помнікі, яны былі драўляныя. І драўляныя помнікі – гэта характэрная з'ява пэўнага перыяду, покуль іх паступова не пачалі замяняць. Таму нюансы ёсць. Можна мне кніжку Аркадзя Падліпскага? У мінулы раз мы звярталіся да яе, гэта Аркадзь Падліпскі в граніце і бронзе, гэта па сутнасці даведнік па абсалютнай большасці помнікаў Віцебска. Ну, правда, трэба ўлічваць, што помнікаў і твораў манументальнага мастацтва, акрамя мемарыяльных дошак, якія таксама з'яўляюцца творамі манументальнага мастацтва, ну, трэба ўлічваць, што з моманту выхаду кнігі яшчэ шмат чаго ў нас з'явілася ў горадзе, таму... А год выдання які? Год выдання 15-й. Ну за 5 год, конечно. Не, ну зараз же мы будзем разглядаць тое, што было пасля вайны, таму тое, што зараз з'явілася, пакуль можам адкласці. Я так разумею, потым проста Дзяніс Валерійович зноў скончыў тым, што, ну, як заўжды, не паспелі. Ніколі так не было. Чаму зараз звяртаюся да гэтай кнігі? Тут апублікавана таксама цытата, дакумент, гэта рашэнне выканкама Віцебскага гарадскога савета дэпутатаў працоўных, якое было прынята 13 кастрычніка 45 года, таксама пасля вайны. Для строительства, так, ну и адносна асноўных рашэнняў. Для строительства памятников, увековечивающих память воинов Великой Отечественной войны 41-45 годов, предоставить в городе Витебске участки. И вот тут пералічваецца 4 асноўныя помнікі, якія планавалася пабудаваць. Для строительства памятника летчикам, павшим в боевом пути Первого Прибалтийского фронта, участок центральной части города на берегу Западной Двины на месте бывшей фабрики имени Клары Цеткин. Гэты помнік так и не з'явіўся. Для строительства памятника на могилах офицеров Красной Армии участок Красная Горка. Ну, гэта Успенская, ці ўсё ж таки Вострая гора для помніка 1812 году. Таму тут таксама планавалася вось помнікі на магілах афіцераў. Ну, да гэтага помніка зараз звернемся. Третий пункт. Для строительства памятника на месте жертв немецкой оккупации участок на Полоцком шоссе у расположения бывшего 5-го железнодорожного полка. Четвертый. Для возведения монумента Победы участок на берегу реки Западная Двина, Лысая Горка. Таму, па сутнасці, планавалася 4 помнікі. Помнік лётчыкам, які не з'явіўся, добраўпарадкавання пахавання на Успенскай горцы, помнік перамогі, прычым помнік перамогі гэта Успенская горка, там, дзе зараз Успенскі сабор стаіць. Мы тады ўжо казалі, чтобы былі розныя варыянты. Мы гэта у іншай перадачы. Ну так. Ну не сёння. Ну, трэба ўжо сказаць, у якой перадачы. Ну гэта перадачы... проста, што трэба перагледзець усе і знайсці адказ. Мы звярталіся да пытання стварэння помніка галоўнага монумента у серыі перадач, у той перадачы, якая была прысвечана помніку перамогі. Пакуль мы жывем, мы будзем памятаць. Таму, калі кагосьці цікавіць, можна паглядзець гэтую серыю перадач. Але першапачаткова планавалася там, нават гаворка вялася, і я не выключаю, калі дакументальна зямля была вылучана, пытання, адна справа даць зямлю пад будаўніцтва, другая справа знайсці грошы, сродкі, а галоўна ў тых умовах, калі трэба аднаўляць горад.
Ну, дастаткова нагадаць, што многія будынкі, нават адміністрацыйныя былі, якія былі не ў самым лепшым стане, былі прыведзены ў належны стан толькі да пачатку 50-х гадоў. Гэта патрабавала велізарных сродкаў. Зразумела, што пра ніякае стварэнне вялікіх манументальных твораў у гэты момант гаворка не да гэтага было. не магла весціся. І помнік 5-й полк, ну, з 5-м палком таксама, ён з'явіўся. Гэты пункт быў рэалізаваны, але далёка не ў тыя тэрміны, якія былі пазначаны там. Таму, па сутнасці, з гэтых 4 пунктаў спачатку былі добраўпарадкаваны толькі магілы афіцэраў на Успенскай горцы. Прычым там з Успенскай горкай помнік сапраўды ўнікальны. Гэта, па-першае, воінскае пахаванне, і гэта, калі ўсе помнікі, якія ствараліся, падзяліць на пэўныя групы, іх можна асобна якраз вось і вылучыць. Гэта помнікі, якія ствараліся на месцы воінскіх пахаванняў. Помнік, тое, што мы зараз бачым, гэта 56-й год, гэта 50-е гады, таму што спачатку з'яўляюцца надмагіллі, вельмі надмагільныя унікальныя помнікі ў выглядзе такіх свідкаў, якія захаваліся да нашага часу, якія вылучаюцца і характарызуюць савецкую манументалістыку таго перыяду і з'яўляюцца нават гісторыка-культурнай каштоўнасцю. У 56-м годзе ствараюцца вось гэтыя салдаты, якія спачатку ўсё ж такі стаялі, былі павернуты тварам да ракі. Падчас апошняй рэканструкцыі яны былі зменены, гэта ўсё было ўзгоднена з міністэрствам культуры. Ну, тут ёсць логіка, калі ўсё ўзвадзілася, яны глядзелі на раку і вялікіх дрэваў на беразе не было. Зараз атрымоўвалася так, што яны глядзяць ледзь не ў лес і павернуты спінамі да тых, хто прыходзіць да гэтых твораў. Ну, і такое вельмі своеасаблівае ўспрыняцце было, хаця я ведаю, што розныя пазіцыі ёсць адносна таго, ці трэба было іх паварочваць ці не, але ўсё ж такі збольшага было прынята такое рашэнне і праведзена праз усе неабходныя працэдуры. Таму, тым больш, што гэта адноўленыя скульптуры, але адноўлены па тых самых слепках, якія былі зняты з папярэдніх. Ну, папярэдніх пафарбавалі шмат раз, яны былі ўжо не ў самым лепшым стане. Таму гэта добры прыклад рэканструкцыі, аднаўлення савецкіх твораў мастацтва, але ўжо ў сучасным матэрыяле, калі змест не змяняецца, але змяняецца матэрыял. І гэта, напэўна, найбольш такі добры падыход. Ну, з пахавання ў нас яшчэ варта адзначыць пахаванне на могілках у мікрараёне Лучоса. Гэта плюс ваенныя могілкі ў канцы вуліцы Цітова, там, дзе разваротнае кольцо трамвая. Гэта таксама тыя аб'екты, якія створаны, гэта своеасаблівыя творы мастацтва свайго перыяда і выдатныя прыклады савецкай манументалістыкі. Больш таго, многія вайсковыя пахаванні можна разглядаць як цэлыя мемарыялы, таму што акрамя помнікаў у нас ёсць такая яшчэ катэгорыя, як мемарыяльны комплекс, ці можна іх называць мемарыяламі. Гэта ўжо спалучэнне некалькіх розных элементаў, якія ствараюць агульную кампазіцыю, размешчаную. Там звычайна як і месцы пахавання, і нейкі мемарыяльны знак. Ну, мемарыял можа ўзнікаць не на месцы пахавання. Ну, выдатныя прыклады мемарыялаў — гэта той жа мемарыяльны комплекс Прарыў, гэта мемарыяльны комплекс Рылінкі, якія зараз пасля грандыёзнай маштабнай рэканструкцыі адноўлены і зноў ужо у адноўленым выглядзе ў сучасных матэрыялаў, больш таксама якасных, прадстаўлены і сведчыць пра тое, што покуль мы жывыя, мы будзем памятаць. Наконт мемарыяльных комплексаў тут ёсць адзін цікавы нюанс, у тым ліку ў заканадаўстве. Тут мы, можа, крыху выйдзем за межы Віцебска. Даводзілася, шчыра кажучы, сам гэты факт не сустракаў, але не памятаю, глядзеў дакументальны фільм ці пра Мазурава, ці пра Машэрава. Чамусьці быццам бы храналагічна быццам да Машэрава прывязаны, але чамусьці у мяне ўсё ж такі Кірыл Трафімович Мазураў узнікае, магчыма, з улікам таго, што адбывалася. І ў гэтым фільме ён таксама гэты факт мог быць прадстаўлены, але чым цікавы гэты факт? Справа ў тым, што мемарыяльны комплекс, стварэнне мемарыяльных комплексаў, яно даволі ускладнена. Дзеля таго, каб стварыць зараз мемарыяльны комплекс, трэба ўзгадненне прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, дапусцім. І гэта, ў прынцыпе, запазычана савецкае заканадаўства. У савецкія часы рэспубліка не магла стварыць мемарыяльныя комплексы без узгаднення з саюзным цэнтрам. Хатынь
стваралі у абыход саюзнага цэнтра, таму што выдатнейшы твор, які там ёсць, і творы, тыя скульптуры, якія там прадстаўлены, і сама задумка баяліся, што яна не пройдзе праз Маскву. Яно будзе ўспрынята як штосьці, магчыма, чуждая савецкай манументалістыкі. І тады кіраўніцтва Беларусі паступіла вельмі проста. Яны гэта аформілі як памятны знак. Не мемарыяльны комплекс. Яны па частках пачалі ўсё рабіць, і зразумела, што Масква была вельмі незадаволена, але тым не менш пасля адкрыцця ўжо здымаць такі важны ідэалагічны аб'ект, пра гэта гаворкі не магло весціся, і вось... І статус мемарыяльнага комплексу ўжо пазней. Статус, ну, па факце гэта статус можна і не даваць. Усе ж выдатна бачаць, што гэта ёсць. Таму што, ну, у Віцебску таксама мемарыяльны комплекс у гонар воінаў-інтэрнацыяналістаў на аднайменнай вуліцы, гэта афіцыйна, па сутнасці, ён ствараўся як памятны знак боль. Вось цэнтр гэта памятны знак, а потым ён абрастаў іншымі канструкцыямі, у тым ліку імёнамі тых воінаў-інтэрнацыяналістаў, якія не вярнуліся, і па сутнасці паступовы памятны знак ператварыўся у мемарыяльны комплекс. Таму гэта з аднаго боку падкрэслівае тое, што дакладнай юрыдычнай мяжы няма, а з другога боку чымсьці гэтым можна карыстацца пры стварэнні твораў манументальнага мастацтва. Галоўнае, каб яны былі адпаведнай якасці, і галоўнае, каб яны ўсё ж такі служылі. Гэта ж нічога не залежыць, як гэта будзе называцца, так? Толькі вось на паперах і... Толькі на паперах. Толькі вам больш работы, Денис Валерьевич, а так? Ну, як ёсць. Калі ўсё ж такі звярнуцца да нашых знакавых твораў, яшчэ варта, напэўна, адштурхнуцца ад нашага галоўнага манумента ў гонар савецкіх воінаў, партызаны-падпольшчыкаў Віцебшчыны, Тры штыкі мы маем на ўвазе зараз. Якіх сімвалізуюць тры штыкі. Як казалася, першапачаткова гэты твор, ну не гэты твор мастацтва, увогуле галоўны помнік вялікай перамогі, які планавалася ўсталяваць у Віцебску, збіраліся ўстанавіць на Успенскай горцы. Ну, магчыма, на той момант Успенскага сабора там не было, хаця зразумела, што гэта знакавае і гістарычнае для ўсяго горада месца, тым больш адно з самых высокіх у горадзе па вышыні. Але праектаў не было, і галоўнае, яны не былі рэалізаваны. Крыху пазней, ужо ў 50-х гадах, называецца іншае месца, дзе планавалі узвесці гэты памятны знак. Гэта тэатральная плошча. Тэатральная плошча насупраць тэатра, зараз гэта плошча Тысячагоддзя. Больш таго, ёсць сведчанні, пра гэта Аркадзь Михайлович у тым ліку піша, пра тое, што быў закладзены камень. Пра тое, што на гэтым месцы з'явіцца помнік у гонар. Здесь будет сооружен памятник в честь освободителей Витебска. Вось калі браць дакладную цытату, ну, як мы ведаем, напісалі, але твор так і не з'явіўся, таму што ў 60-е гады напярэдадні святкавання тысячагоддзя Віцебска праводзіцца конкурс, разглядаюцца розныя варыянты, і кіраўніцтву горада вельмі спадабаўся праект «Тры штыкі», які быў прапанаваны архітэктарам Шпітам, скульптарамі Маркавым і Печкінам. Для 60-х гадоў, на гэта таксама звяртае ўвагу Аркадзь Михайлович, для 60-х гадоў праект са штыкамі, ён быў даволі свежы і не паўтараўся ні з чым. Хаця яго не ўсе архітэктары ў Віцебску спрынялі, было пэўнае супрацьстаянне. Ну так, напэўна, лёс у кожнага помніка ёсць, заўжды ёсць тыя, хто за і каму падабаецца, і хтосьці праціўнікі. Ну, сярод творцаў заўсёды супрацьстаянне, у кожнага свой погляд, таму тут і сённяшні часам нават мемарыяльныя дошкі выклікаюць вельмі шмат супярэчанняў і спрэчак сярод спецыялістаў галоўных. Але ідэя была добрая, ідэя была зацверджаная, і пачалі паступова рэалізоўваць, але тут сталася так, што апярэдзілі, курган славы ў Мінску з'явіўся раней.
На той момент, калі рашэнне прымалася, яшчэ аналагаў у рэспубліцы не было ідэй са штыкамі, але курган славы з'явіўся. Ну, у выніку ў 74 годзе прыйшлося, можа крыху паўтарыцца, але паўтарыцца зусім у іншай інтэрпрэтацыі. З'яўляецца 56-метровая кампазіцыя з 3 штыкамі, кожны з якіх сімвалізуе 3 асноўныя сілы, якія прымалі ўдзел у вызваленні і Віцебскай, ўсёй Віцебшчыны. Таму тут свая сімволіка, свая значнасць, і 3 штыкі становіцца своеасаблівай візітоўкай Віцебска. Нездарма гэта адзін з знакавых архітэктурных аб'ектаў, які з'яўляецца своеасаблівым сімвалам горада і адрознівае яго, скажем так, не адрознівае, а вызначае на фоне іншых гарадоў рэспублікі, не толькі рэспублікі. А месца гэтае засталося таму, што побач мост Блахіна і ўся гэтая гісторыя з ім звязаная, Месца, якая звязвала горад. Горад паступова пашыраўся і рос менавіта ў тым накірунку, і сталася так, што... Была нейкая тэрыторыя, так, і можна было ее... Ну, тут архітэктары ўжо прымалі рашэнне, таму што на беразе заходняй Дзвіны зразумела, што за кошт перападу вышынь, асабліва з другога боку, гэта архітэктурная, не архітэктурны, гэта твор манументальнага мастацтва, ён нават з архітэктурным рашэннем ён выглядае вельмі цудоўна, і нездарма гэта ўсё у комплексе было, стала любімым месцам для жыхароў горада, і нездарма зараз гэта месца правядзення асноўных святаў, асноўных дзяржаўных святаў, у тым ліку Дня Перамогі. Ну, шкада, што не было квадракоптараў у тыя часы, можна было паглядзець. На вялікі жаль. Ну, на той момант былі верталёты, таму паглядзець можна было. Хто хацеў, паглядзеў, так. І па-іншаму, і нездарма якраз гэта месца, дзе з'явілася шмат новых і цікавых аб'ектаў, у тым ліку першы ў Беларусі, Беларускай Савецка-Сацыялістычнай Рэспублікі дом з ліфтам, каркасны, там, дзе подзвіг савецкага народа... І смеццеправодам. І смеццеправодам. Подзвіг савецкага народа бессмяротны, там, дзе надпіс. І затым першы дом павышанай павярховасці. І зноў ж такі ў Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Таму некалькі знакавых месцаў сканцэнтравана ўсё на невялічкай Туды плошчы. хадзілі, Ваня, так, як на экскурсію ў ліфце пакатацца. І смецце. І смецце прынесці. Уніз. Цікава. Так, калі казаць пра усе творы, якія ствараліся, у тым ліку былі прысвечаны Вялікай Адчыннай вайне, у гэты момант іх можна, ну, пасляваенны час можна падзяліць на некалькі груп. Ну, вось пра мемарыяльныя комплексы мы прагадалі. Варта звярнуць увагу на творы, якія ствараліся на месцы масавага знішчэння савецкіх грамадзян, і не толькі масавага знішчэння. Гэта помнік на месцы лагера Пяты полк. Ён усё ж такі з'явіўся ў 64 годзе, 14-метровы абеліск, які таксама паступова ў чымсьці ператвараўся ў мемарыял, таму што пазней з'явіўся крыж, потым з'явілася капліца, і на гэтым можна не спыняцца, таму што у прынцыпе плошча вялікая, і паступова там могуць з'яўляцца і абавязкова з'явяцца якія-небудзь новыя творы, якія будуць дапаўняць ужо існуючую рэчаіснасць. Другім месцам масавага знішчэння можна прыгадаць гэта аб'ект у пойме ракі Візьба, дзе таксама цікавы курган са сцяной, на якім напісана, што там знішчаны савецкія грамадзяне. Праўда, там вялікія разбежкі існуюць адносна колькасці пахаваных, таму што у адным дакуменце сустракаецца нават 60 000 чалавек, але лічба вельмі неверагодная, тым больш, што яна не пераклікаецца з іншымі дакументамі. Чамусьці у сваіх успамінах перыяду Вялікай Адчыннай вайны удзельнікі часцей за ўсё прыгадваюць як месца знішчэння той же Пяты полк ці Тулаўскі і Ілаўскі роў. Гэта месца неяк выпадае. У некаторых дакументах яна ёсць, але дакладна вызначыць колькасць там пахаваных вельмі праблематычна, тым больш, што пасля у апошні перыяд вайны немцы замяталі свае сляды, знішчаючы гэтае пахаванне, і на вялікі жаль, мы зараз дакладна не можам сказаць, колькі там пахавана, і калі яны пахаваны, дык якую плошчу гэта ўсё займае. Плюс Тулаўскі і Ілаўскі роў, твор. Ну і таксама ля ратушы.
памятный знак. І памятны знак ля ратушы, ну, памятны знак ля ратушы, там не месца пахавання, там памятны знак на месцы, дзе стаяла шыбеніца. Таму з аднаго боку там людзей знішчалі, гэта адзначана, але зразумела, што пахавання там не адбывалася. Ну, такіх месцаў, на вялікі жаль, ось трагічных у чымсьці, у чымсьці, у чорных месцаў, трагічных месцаў нашай гісторыі ў Віцебску шмат, і у ідэале, канешне, можна было паўсюдна паставіць, але дакументальна пацвердзіць многія мы нават проста не можам. Тут вельмі шмат ёсць праблемаў, таму што горад быў па сутнасці разбураны. Акрамя таго, асобную катэгорыю помнікаў, звязаных з Вялікай Вайчыннай вайной, гэта помнікі, якія ўсталяваны ў гонар той ці іншай катэгорыі асоб звязаных. Гэта, ну, умоўна, можна прыгадаць як частку мемарыяла на 3 штыках. Будзем усё ж такі карыстацца народнай назвай, таму што афіцыйную вельмі цяжка, ну не цяжка, але доўга вымаўляць. Тыя ж скульптурныя кампазіцыі «Проводы на вайну» і «Сустрэча з вайны», іх можна ўспрыняць як помнік партызанам, падпольшчыкам і воінам Чырвонай арміі, якія прымалі ўдзел у вайне. Той жа помнік усталяваны ля Смаленскага рынка, помнік віцебскім падпольшчыкам, канкрэтна там у тым ліку групы Лідзіі Бярозкіна, але ён сімвалізуе па сутнасці ўсіх падпольшчыкаў, якія прымалі ўдзел у супраціўленні ворагу на акупаванай тэрыторыі. Таму ці асобна ўзяць помнік дзецям вайны, усталяваны непадалёк ад музея Шмырова, гэта асобная катэгорыя. Тыя людзі, тыя, скажам так, дзеці, якія перажылі гэтую трагічную падзею, якія засталіся па сутнасці без дзяцінства, вось ушанаванне якраз памяці пра гэтых асоб. Гэтыя творы ў нас таксама ёсць. І гэта характэрная з'ява таго часу, і больш таго, гэта нармальная і правільная з'ява, што была рэалізована на практыцы. Пытаннямі ўвекавечання займаліся і асобныя прадпрыемствы. Таму у нас з'яўляліся і захоўваюцца помнікі супрацоўнікам тых ці іншых прадпрыемстваў, ці, напрыклад, вучням і настаўнікам, якія ўдзельнічалі і загінулі ў Вялікай Вайчыннай вайне. Гэта прыклад на тэрыторыі другой гімназіі. Прадпрыемства гэта сцег індустрыялізацыі, гэта на тэрыторыі КІМа, на тэрыторыі шэрагу іншых прадпрыемстваў такія творы ёсць, плюс выкладчыкам, студэнтам ветакадэміі, выкладчыкам і студэнтам Віцебскага дзяржуніверсітэта. Таму вось яны асобныя катэгорыі помнікаў, якія звязаны з Вялікай Вайчыннай вайной, якія ўсталёўваліся, прычым усталёўваліся, тут будзем браць постваенны час ад 40-х, другой паловы 40-х, аж до сучаснасці, таму што зразумела, што многія з іх былі той жа твор, звязаны з Віцебскім дзяржаўным універсітэтам, ён з'явіўся значна пазней. Таму вось яны катэгорыі помнікаў, якія былі і якія засталіся. Асобна ёсць бюсты. Бюсты і помнікі героям. Наконт помніка цікавы твор мастацтва, гэта помнік, які непадалёк адсюль знаходзіцца Гараўцу. З бюстаў, бюст Веры Захаровны Харушай, твор, прычым створаны вядомым беларускім скульптарам Заірам Азгурам. У гэтым яго і унікальнасць. Твор, які знаходзіцца непадалёк ад 31-й школы. Акрамя таго, у нас два бюсты Міная Філіпавіча Шмырова. Адзін з іх быў створаны тым жа Азгурам ля музея, на тэрыторыі музея Віцебскага абласнога музея Героя Савецкага Саюза Міная Філіпавіча Шмырова. Другі бюст створаны Голубевым. Гэта самадзейны скульптар, усталяваны на вуліцы Міная Філіпавіча Шмырова ля 43-й, здаецца, школы. Так, 43-й. Таму гэта асобныя катэгорыі помнікаў. Ну, дарэчы, калі казаць пра творы, пра бюсты і прадпрыемства, ўсё ж такі, калі звязваць, тут можна прыгадаць яшчэ бюсты Гарфункіну і Свядзінскаму, усталяваныя
у пачатку вуліцы Гагарына, зараз не памятаю, як называецца гэта прадпрыемства на тэрыторыі прадпрыемства, але Аркадзь Михайлович піша, што абодва твора былі створаны ў 67 годзе, прычым вядомым віцебскім скульптарам і выкладчыкам Дмітраем Генеральніцкім. Але ёсць пэўны нюанс, вось мне вельмі цікава, але тут трэба цэлае расследаванне, напэўна, праводзіць, таму што Александр Миколаевич Гвоздзікаў сцвярджае, што бюст Гарфункену ён ствараў, прычым ствараў у 80-е гады і разам з іншым вядомым скульптарам, як кажуць, самым скверным скульптарам Беларусі Владзімірам Жбанавым. Чаму скверным? Таму што усе скверы Мінску, славутая дзяўчынка з парасонам, ці іншыя творы, якія вось непадалёк ад вакзалу знаходзяцца, гэта работы Жбанава, які на вялікі жаль заўчасна памёр, але тым не менш ён пакінуў свой знакавы след, у тым ліку яго конная упряжка ля ратушы мінскай сталіцы. Конны, той вось з папіроскай Там малады многа чалавек. цікавых І твораў. жанчына на гэтай лаве, з якой таксама фатаграфуецца. Ну, оказывается, вось у яго ёсць і віцебскі след, прычым не адзін след, но другі мы прагадаем крыху пазней. І, дарэчы, копія гэтага бюста ўсталявана на радзіме героя ў Яновічах у Віцебскім раёне, таму вось выдатны прыклад таго, як монументалістыка развіваецца, і прычым ёсць такая сувязь пакаленняў сучаснасці і савецкага перыяда, таму што добры твор, чаму яго не усталяваць і не ушанаваць у тым месцы, дзе чалавек нарадзіўся. Калі яшчэ казаць пра асобныя помнікі, можна звярнуць увагу на помнікі асобным вайсковым падраздзяленням. Гэта таксама традыцыя, но часцей за ўсё яны усталёўваюцца па ініцыятыве тых ці іншых, ну, звычайна ветэранаў тых ці іншых арганізацый. І выдатны прыклад гэта лётчыкам віцебскага штурмавога 953 авіяпалка, які ўсталяваны на кальцы авіятараў, які часцей за ўсё ў народзе называюць варонаўскім, але ўсё ж такі першапачаткова гэта кальцо авіятараў. І там была ўшанавана памяць пра тых лётчыкаў, якія ўдзельнічалі ў вызваленні Віцебска. Помнік створаны і адкрыты ўрачыста ў 1980 годзе. Самае цікавае, што гэта быў аўтарскі праект, які быў створаны на добраахвотных пачатках, прычым створаны студэнтамі Маскоўскага архітэктурнага інстытута. Ну, вось прыклад, выдатны прыклад рэалізацыі студэнцкай задумы, маладзёжнай задумы. Нездарма ў гэтым годзе там суботнік праходзіў з удзелам моладзі, калі падрыхтавалі, правялі ў належны выгляд і бетонныя пліты на ўваходзе. Таму помнікі ёсць, помнікі захоўваюцца. І яшчэ з такіх прыкладаў гэта юбілейныя памятныя знакі, якія могуць усталёўвацца ў гонар тых ці іншых юбілеяў. Ну, адзін з самых выдатных прыкладаў гэта памятны знак у гонар 6-годдзя Вялікай перамогі, які быў усталяваны ў 2005 годзе на праспекце Перамогі. Ну, там сімвалічна, вось гэта выява з ордэнам Перамогі за аўтарствам віцебскіх архітэктараў Зафатаев, Ляденка і Зялёны. Вось ідэя рэалізавана, і ідэя ўвекавечана, і вельмі сімвалічна, што на праспекце Перамогі усталяваны гэты помнік, які таксама з'яўляецца зараз адным з такіх своеасаблівых месцаў памяці для жыхароў горада і нагадвае нам пра тыя трагічныя і гераічныя падзеі перыяду Вялікай Адчыннай вайны. Калі звяртацца ізноў ж такі да пасляваеннага перыяду, акрамя помнікаў Вялікай Адчыннай вайны, якіх было шмат, тут можна адштурхоўвацца не толькі, но, дарэчы, калі адштурхоўвацца і яшчэ звярнуцца да заканадаўства, увогуле цэлая сістэма была распрацавана, каго ў першую чаргу трэба ўшанаваць. Прычым Цэнтральны камітэт камуністычнай партыі Беларусі нават даручыў Інстытуту гісторыі на той момант Акадэміі навук БСР Беларускаму дзяржаўнаму музею гісторыі Вялікай Адчыннай вайны сумесна з іншымі установамі вызначыць дакладны спіс, каго і што варта ўвекавечыць у першую чаргу. І тут прыводзіцца
вось тое, што планавалася. Гэта дакумент, зацверджаны пастановай Савета міністраў БСР па стане на 59 год. Віцебская вобласць, город Віцебск, тэатральная плошча, памятник воинам советской армии, партизанам, в честь освобождения Витебска от немецких захватчиков. Вот то, про что мы казали. Так. Ну, далее перелічены станция Обаль, вёска Пудоць, вёска Хотина, где планавалось установить бюст даватара. Ну і поўны пералік, праўда, варта ўлічваць, што гэты пералік можна зачытваць. Абсалютная большасць тых помнікаў, якія тут названы, яны былі рэалізаваны, за выключэннем вось такіх найбольш знакавых. Праўда, многія, якія былі рэалізаваны ў 50-х, яны не дажылі да нашых дзён. Напрыклад, вось прыгадваецца сярод планаў па Віцебскай вобласці пункт 27. Город Віцебск, мост через реку Западная Двина. Мемарыяльная дошка ў гонар Блохіна. Та мемарыяльная дошка, якая была усталявана, яна заменена ў сувязі з тым, што сам мост быў на рэканструкцыі. Па сутнасці тое, што там створана, гэта хутчэй нават не мемарыяльная дошка, у чымсьці памятны знак такі. Хаця там тыпалагізаваць праблематычна. А яна адрозніваецца ад той, што была раней? Яна адрозніваецца, канешне, таму што тут была іншая архітэктурная задумка, галоўнае, што гэта ўжо іншы час быў. У 50-е, 60-е вялікая мода была на стварэнне твораў тых жа мемарыяльных дошак, гэта звычайная дошка з тэкстам. Ну, маглі там нейкую выяву, прычым фотаздымак, напрыклад, такія дошкі ў нас зараз захоўваюцца, яны самі з'яўляюцца прыкладам таго, як твор манументальнага мастацтва свайго часу. Гэта таксама ў чымсьці ўжо умоўна помнік гісторыі. І іх таксама варта захоўваць. Хаця ёсць прыклад, калі яны замяняюцца. Ну, напрыклад, мемарыяльная дошка на доме спецыялістаў у гонар таго, што там капітанам Ісаедам быў падняты першы сцяг падчас вызвалення Віцебска. Зусім нядаўна была адкрыта новая мемарыяльная дошка аўтарства Александра Миколаевича Гвоздзікава, якая вось увекавечыла гэтую знакавую падзею, і была заменена старая якраз мраморная пліта, на якой быў проста надпіс пра тое, што гэта тут адбылося. Зараз гэта ўжо твор выкананы з сучасных матэрыялаў, але прычым выкананы прафесійным скульптарам ужо з усёй магчымасцю для скульптурных работ, скажем так. Ну і, дарэчы, калі вось казаць пра гэты спіс, яшчэ варта звярнуць увагу на тое, што тут ёсць асобна Віцебская вобласць, а ёсць асобна Маладзечанская вобласць, таму што на той момант яна яшчэ была, і ў складзе Маладзечанскай вобласці знаходзіліся у тым ліку Дзесна, вёска Замож'я Браслаўскага раёна, вёска Баравое Вінзаўскага раёна, ну і далей ідзе вось падобны пералік, Паміоры, і гэтак далей, дзе таксама было запланавана ўсталяванне помнікаў, і значная частка тых планаў была рэалізавана ўсё ж такі. Можа, не ў свой час, але зразумела, калі гэта было намечана ў канцы 50-х, гэта магло быць і павінна было быць рэалізавана у пазнейшыя тэрміны, ну, за выключэннем вось помніка на тэатральнай плошчы, таму што пазней было прынята проста рашэнне пра перанос у іншае месца. У нас яшчэ пазначаны тут Богдан Хмельніцкі, які быў і раптам знік. Тыя помнікі, якія зніклі, гэта асобная размова. Ну, у прынцыпе, мы казалі пра тое, што многія з іх знаходзіліся не ў належным стане, ці гублялі сваё ідэалагічнае значэнне, як, напрыклад, бюст Сталіна, які стаяў ля былога абкама партыі, але зараз гэта будынак Віцебскага мастацкага музея. Ёсць фотаздымак, дзе там правадыр і жыхары горада прысутнічаюць. Але помнік па зразумелых прычынах пасля развянчання культу асобы ён быў знесены, дэмантаваны. І другі прыклад гэта калі помнікі прыходзілі не ў належны стан, не мелі значнай мастацкай
вартасці ну, маглі з'яўляцца тыпавымі, і ў выніку прымалася рашэнне пра іх дэмантаж. Ну, пра помнік Богдану Хмельніцкаму, які знаходзіўся на аднайменнай вуліцы, можна сказаць якраз гэта, што, дарэчы, адкуль ён з'явіўся ў Віцебску, невядома. Ёсць легенда пра тое, што пасля вайны неяк быццам бы ледзь не немцы вывозілі кудысьці творы мастацтва, і вось сталася так, што вайна раптоўна скончылася, Віцебск вызвалілі, а тут раптоўна з'явіўся помнік. І невядома адкуль з'явіўся, невядома, што з ім зрабіць, таму што невядома адкуль, чый, як вырашылі паставіць. Так ён з'явіўся вось якраз з боку плошчы Перамогі на вуліцы Богдана Хмельніцкага. Але пасля таго, як помнік знаходзіўся не ў самым лепшым стане, было прынята рашэнне пра яго дэмантаж, і помнік не аднаўляўся. А вось калі зараз параўняць часы вось пра тое, што мы казалі, і сённяшні час, больш помнікаў з'яўлялася вось пасля вайны, ці прыкладна вось такая жа колькасць, яна на працягу ўсёй нашай гісторыі больш-менш? В прынцыпе, больш-менш звычайна з'яўляецца, творы ствараюцца заўсёды якія-небудзь новыя падзнакавыя даты, у залежнасці ад таго, наколькі ёсць фінансаванне, яны з'яўляюцца. Больш таго, трэба ўлічваць, што на той момант ставілі вельмі шмат тыпавых помнікаў з бетону, якія каштавалі значна танней, але якія не былі даўгавечныя. Таму зараз усё ж такі крыху іншыя тэндэнцыі. Калі мы ствараем памятныя знакі, мы можам з полімера рабіць, але калі ствараюцца значныя творы мастацтва, яны робяцца ўжо з больш, у першую чаргу яны робяцца з метала. Гэта будзе Ну, такія матэрыялы даўгавечныя, гэта сур'ёзныя, бронза, ці якія... гэта будзе сілумін, гэта даўгавечныя матэрыялы, якія маюць свае адметнасці, якія якраз з'яўляюцца ўсё ж такі вышэйшым прыкладам твораў манументальнага мастацтва. Яны не тое, што даўгавечныя, яны, можна сказаць, вечныя, калі за імі проста глядзець і падтрымліваць у належным стане. Дзяніс Валерьевич, як заўжды, я просто гляжу по нашым плане, не паспелі мы. Мы не паспелі, а часу ўжо няма. Вось, часу ўжо няма. Дзякуй за сённяшні расповед. Я не ведаю, як мы вырашым. У наступны раз працягнем і завяршым, як у нас атрымаецца. Але на сёння дзякуем за гэта і сустрэнемся. Ну, будзем спадзявацца, што ўсё будзе добра праз 2 тыдні. Віншуем усіх са святам, мы развітваемся з вами да панядзелка. Заўтра будзе наш святочны канцэрт у эфіры, таму нясумнага вам вечара і музычны нумар напрыканцы праграмы. Пакуль пабачымся. Там до дна плыве одна, вирами смутными застится, а по воде Господь иди, вода до берега ластится, лодка белая отплывая от берега до другого берега. Править лодка белая, там на верозе другим веросовый синий дым. Там душа моя живет, лодка белая плывет. Ни с кем не день, не у чароте, до неба ластовка ластится. Я до небес молитву снес, а небо застится пастками. Лодка белая
отплывая от берега до другого берега. Править лодка белая, там на березе другим вересовый синий дым. Там душа моя живет, лодка белая плывет. До другого берега хай не знайдут нитя, есть лодка белая надій. И птушки белые, с якими не чародея, там на тем березе, куди я все пливу. Вода до дна, плыве одна, вирами смутными застится, а по воде Господь идет, а в небе